Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Сёння у нас у гасцях Арына Коршунова, студэнтка, якая на знак пратэста сышла з філасофскага факультэта з 4-го курсу. Вось зараз і даведаемся у Арыны, чаму яна так зрабіла. Арына, што ўсё ж таки стала нагодай для прыняцця такога рашэння? Бо зараз мы глядзім, як студэнтаў проста адлічаюць за удзел у акцыях, масавых мерапрыемствах. Навошта быў такі жест, крок, не ведаю, як правильно тут назваць. Можна ж было паўдзельнічаць і пачакаць, пакуль вас адлічаць. Добрый дзень. Справа ў тым, што нюансаў было некалькі, праз якія вырашыла сысці з факультэта. Па-першае, я назірала за тым, як рэагуюць на палітычную сітуацыю студэнты-выкладчыкі іншых універсітэтаў, напрыклад, МДЛУ і БДУІР, і я ганарылася гэтымі людзьмі, бо яны праз сваю такую універсітэцкую супольнасць выказвалі сваю пазіцыю, не сароміліся яе, не баяліся. І мне было вельмі дзіўна, чаму супольнасць філасофскага факультэту маўчыць. Бо менавіта з першага курсу нас вучаць таму, што філосафы, яны такія асаблівыя людзі, што на іх свет будуецца, што яны яго змяняюць, што там праз змяненне філосафамі некаторых парадыгмаў ўсё мяняецца навокал, вось іншыя такія штукі. І мы гэта слухалі, нам гэта на вушы навесілі, скажем так. І тут праз некаторы час атрымліваецца, што так не працуе. Мяне гэта пакрыўдзіла вельмі моцна, бо чаму людзі, пра якіх філосафы, напрыклад, ніколі не казалі добра, гэта тыя ж, напрыклад, бдуіраўцы, бо яны такія тэхнары, далёкія ад гуманітарных навукаў. Пра іх, значыць, філосафы думаюць кепска, а самі філосафы маўчаць, пакуль бдуіраўцы нешта робяць. Я на гэта паглядзела, падумала, што навучацца ў такім месцы мне проста больш не будзе прыемна, бо глядзяць у твар людзям, якія распавядаюць пра чалавечы дух, свабоду слова, выбар, я больш не змагу ўспрымаць іх словы. Ну і апошнім крокам стала збіццё непаўнагодніх студэнтаў нашага факультэту, і нашы выкладчыкі на гэта ніводнага слова не сказалі. Ну, можа быць, проста па-філасофску ставяцца да ўсяго, што адбываецца ў краіне, як студэнты, так і настаўнікі, пачынаючы, вот ведаеце, як там у кітайскай філасофіі, я сабе там ціхонечка сяжу на беразе ракі і чакаю, пакуль труп ворага праплыве. Ну, добра, я прабачу выкладчыку усходняй філасофіі такі падыход, а астатнім не змагу, на жаль. Насамрэч, нашыя студэнты бастуюць, нашыя студэнты праводзяць акцыі, штодзень яны збіраюцца на прыступках універсітэта а палове на 3, калі не памыляюся. Я імі вельмі ганаруся, там і мае аднагрупнікі былыя, яны ўсе проста цудоўныя людзі, але вось менавіта выкладчыкі, гэта людзі, якія павінны нас былі навучаць. А тут на практыцы яны нічога такого не паказваюць. Гэта, ну, для мяне гэта настолькі проста. Напрыклад, я не змагла б слухаць пра экалогію ад чалавека, які набывае там пластикавыя пакеты. Ну, гэта ўсё вельмі проста. Я не змагу слухаць пра філасофію ад людзей, якія не праяўляюць яе, не паказваюць, што ведаюць нейкія там пэўныя рэчы ў паўсядзённым жыцці. Арына, я задам зараз такое, можа быць, непрыемнае ці правакацыйнае пытанне, але я думаю, што калі вот проста людзі паглядзяць, там, ну, скажем, вашу там біяграфію, назовём это так, то пытанне гэта ўзнікнуць. Наколькі я ведаю, вы ж вучыліся завочна. Першыя 2 гады я вучылася дзённа. Таму я вельмі добра ведаю выкладчыкаў і студэнтаў.
Ну я да чаго першыя 2 гады да, але вось зараз калі сыходзілі вы вучыліся завочна і нехта скажа ну конечно што і там завочніцы ты прычым яшчэ там можа быць нават з платнага завярнулася і пашла А вот дзе набрацца смеласці на такі ўчынак таму хто вучыцца дзённа да яшчэ можа быць на бясплатным аддзяленні Я не бачу ніякай розніцы платна ці бясплатна навучаецца чалавек прычым яшчэ калі чалавек платна навучаецца то яму больш не трэба будзе траціць на гэта грошы гэта ну круто напэўна калі бясплатна дык таксама ты больш не марнуеш час бо наколькі я ведаю да людзей якія навучаюцца бясплатна да іх і патрабаванні такія больш сур'ёзныя каб яны наведвалі ўсе заняткі там не было пропускаў вось да платнікаў прасцей ставіцца у кожнага сваё меркаванне наконт таго што я зрабіла і для мяне гэта быў такі паказны крок сэнс быў тым каб паказаць што гэта не страшна сысці як мне было мне страшна сысці на завочна так не страшна мне сысці адтуль дзе да мяне ставіцца як да лайна вось і ўсё хто ну няхай уже все самі вырашаюць хто знаходзіцца на дзённым хто на завочным хто на бюджэтным хто на платным ведаеце я прыгадваю некалі даўно яшчэ там колькі гадоў таму там розныя падзеі былі і мне бацькі любілі там заўсёды казаць так што ну што ты вот лезеш ну што ты вот там уладу там нешта там вот крытыкуеш ці яшчэ што-нибудь вот навошта табе трэба сядзі там спакойненька ну пішы там якія-нибудь там матэрыялы такія вось там пра культурку там ці яшчэ што-небудзь і ўсё ну вот гэта старэйшае пакаленне там іх зразумець можа быць можна але што было раней то ў прынцыпе яно сустракаецца і зараз і бацькі шмат каму вот кажуць што пачынаючы ад таго куды ты пойдзеш на якую там акцыю яшчэ паб'юць яшчэ там з універсітэта там адлічыць А ж калі там сам сабраўся ды пайшоў падаў на адлічэнне дык это не зразумеюць вот ваши бацькі як Ну я заўсёды дзякую усім багам за сваіх бацькоў бо у мяне найлепшая сям'я і калі я сказала сваім бацькам што я хочу адлічыцца я спачатку ну там першы некалькі гадзін як да мяне прыйшла гэтая думка я нават і не думала што зраблю з гэтага нейкі перформанс я думала што я проста сыду ціхенька бо такое маё права на што мне маці прапанавала што трэба нейкі скандал з гэтага зрабіць трэба там прыйсці ў дэканат там памахаць бачабасцягам трэба там выказаць все што я пра іх думаю але я сама па сабе чалавек вельмі неканфліктны таму мне было цяжка такое уявіць але перформанс ж нейкі ўсё ж такі я прыдумала да я прыдумала так што ну добра калі трэба зрабіць гэта крокам такім для ўсіх скажем так публічным добра я зраблю відэа бо ну мне не страшна і наадварот вельмі хацелася падтрымаць сваіх сяброў студэнтаў якія навучаюцца на дзённым паказаць што яны не павінны не павінны баяцца сыходзіць яны павінны паважаць сябе і паважаць сваю пазіцыю і паважаць той момант што калі яны плацяць грошы або навучаюцца ў гэтым месцы няхай бюджэтна але яны ўсё роўна потым адпрацуюць як бы на дзяржаву то і стаўленне да іх павінны быць адпаведнае гэта людзі не проста так туды прыйшлі значыць і выкладчыкі таксама павінны гэта разумець але ну і тата мой сказаў мне што ганарыцца у яго калі я выклала гэта відэо ў інстаграме адзін з каментароў першых быў ягоны ён напісаў ганаруся доню і гэта было самае галоўнае Да ведаеце для бацькоў гэта самы шчаслівы момант калі яны могуць ганарыцца сваімі дзецьмі і ну тут кожны вырашае сам чым ганарыцца і калі такі учынак выклікае гонар гэта сапраўды шчасце для бацькоў але вот выкладываючы вы ж ведаеце што ў нас дзяржава не дзяржава а кіраўніцтва ну ці тыя людзі якія яшчэ кіруюць гэтай дзяржавай яны вельмі помстлівыя дастаткова прыгадаць як адпомсцілі тым жа самым Дудзінскаму які сышоў так вот з БТ і гэтак далей вы выкладываючы да прыкладу гэтае відэо там ці ввогуле сыходзячы так
з шумам усё ж такі. Не думаеце, што вам гэта вернецца ў тым сэнсе, што адпомсцяць там суткі якія-небудзь там ці яшчэ што? Неправільна будзе сказаць, што я не баюся, але я не баюся праз менавіта гэты ўчынак. Я думаю, што зараз усім чэсным людзям Беларусі ёсць за што сядзець суткі. І калі нават такое здарыцца, і гэта будзе ў якасці помсты, гэта ўсяго толькі будзе доказ, што я ўсё зрабіла правільна. Што я не хачу мець дачыненне да дзяржаўных установаў, калі ўлічваць тое, што дзяржава, у якой яны знаходзяцца, можа сабе такое дазволіць. То есть сутак не баіцеся? Не. Наадварот, будзе вельмі цікава адсядзець, бо мне яшчэ ніколі такога не было. Я нават саромлюся ўжо гэтага, калі ў такім у прилічным обществе знаходжуся, і мне соромна сказаць, што я яшчэ не сядзела. Да таго ж, наколькі я ведаю, зараз на сотнях можна сустрэць цвет нацыі, паслухаць мільён лекцыяў, каго я толькі не слухала, хто ўжо з маіх сяброў вярнуўся. Усе распавядаюць, што ім трапляліся цудоўныя людзі, што яны выйшлі нашмат больш адукаванымі, чым зайшлі туды. Так што... Ну так, сапраўды, мне таксама гэта ўжо шмат хто распавядаў, і асабліва для мяне было там как бы такое дзіўна, калі выйшаў такі палітолог вядомы Андрэй Ягораў, і я ему сказаў, ну як, вот лічыш, што это вот згублены час? Ён кажа, я там столько людзей цікавых сустрэў, там пазнаёміўся, з кім бы ў жыцці ніколі не пазнаёміўся і не даведаў, не меў бы магчымасці, там айцішнікі, бізнесмены нейкія там. Эканамісты, там музыкі. То есть вы лічыце, што вот что-то вот где-то вы не дапрацавалі? Да. Прычым, мне здаецца, што я ўжо столькі зрабіла, каб сесці нарэшце. Уже як мінімум на 30 сутак. Ну да. Ну, насамрэч, ўсё гэта такія жарты, але мне здаецца, што толькі праз жарты і гумар зараз, праз такую рэфлексію нам толькі застаецца жыць, бо мне здаецца, каб не гэта, мы б ужо ўсе даўно звар'яцелі. А вот мне цікава даведацца вот ваше меркаванне, ўсё ж такі, хай і 4-й курс, непоўная адукацыя, філосаф не дыпламаваны, скажем так, але я ж думаю, што ўсё ж такі чалавек з пэўным складам розума ідзе ўвогуле на філасофскі факультэт, таму здольнасці маеце. Вось гэтая фраза «не сядзеў ні беларус». Вось як вот з пункту гледжання філасофскага, як вы гэта ўспрымаеце, вот як это ўплывае на наша грамадства? Ну, філасофія розна бывае таксама. Мне здаецца, што ўсё ж больш талерантна будзе ўспрымаць яе з гумарам. Бо я ўжо думала пра тое, што я спадзяюся, што ў новай Беларусі не будзе такога крытэрію, як ці сядзеў ты ў мінулым, ці не сядзеў. Вось. На грамадства гэта ўплывае зноў жа, пра што на гэта глядзець, калі чалавек умее рэфлексаваць, калі грамадства гэтым займаецца, а мы, мне здаецца, гэтым актыўна займаемся апошні час, то гэта не стане траўматычна, не будзе траўмай для ўсіх. А калі будзе адпаведны настрой, калі будуць кепскія навіны, калі навокал ўсё будзе спрыяць такому негатыўнаму успрыняццю ўсяго, то і гэты жарт не будзе жартам, а будзе нечым жорсткім і страшным. Так што тут ужо як глядзець. Добра. Вельмі філасофскі адказ, як глядзець. Да. Ну так з філосафам размаўляю. Ну, так да. Дзякуй Богу, што ў мяне ўжо 2гадовая практыка весці сумесную праграму з філосафам, з Гаруновым. Я ўжо прывык. Прызвычаіліся. Да, так чалавеку непадрыхтаванаму можа быць складана. Я выбачаюся, калі не пачуць нейкія закранула, чый-небудзь пакрыўдзіла кагось. Не, я не думаю, але а можна яшчэ одна вот філасофская, дакладней да вас як да філосафа. А якая зараз, на ваш погляд, вот ва ўсіх гэтых вот дзеяннях філасофія ўлады? Мне не здаецца, што ёсць нейкая філасофія в нашай улады, бо гвалт... Не, у нас ёсць такі нават прадмет ва універсітэце, філасофія гвалту, але у ім мала што ад дзеянняў нашай дзяржавы зараз.
Мне здаецца, там вельмі просты накірунак такой думкі, калі можна сказаць, што там ёсць нейкая думка, што гвалтам і сілай можна спыніць усё. І мне здаецца, што гэта настолькі недалёкая думка, настолькі прымітыўная, і калі яна галоўная, настолькі прымітыўная ўвогуле мысленне ўлады, што пра філасофію там нельга казаць. Філасофія гэта ўсё ж такі сукупнасць там нюансаў светапогляду, а там ва ўладзе я не бачу нічога такого. Перакладу з філасофскай мовы на чалавечую. У філасофіі ўлады няма нічога філасофскага. Так. А можна вот яшчэ одно пытанне такое, ўсё ж такі паступаючы, гледзячы на тое, як вот чым кіруецца, як жыве наша дзяржава апошнія, скажем так, ну не буду можа гаварыць 26 гадоў, но апошнія там 10 гадоў, і паступаць на філасофскі факультэт, вот філосафу ёсць месца у нашым вот сённяшнім жыцці, сённяшнім грамадстве, пры сённяшняй уладзе, у такой Беларусі, якая вот была учора, якая ёсць сёння? Я думаю, што філасофія ўсюды і заўсёды ёсць месца. Бо філасофія, яна вельмі разнаплянавая, вельмі гнуткая з'ява. Ёсць пытанне, ці ёсць сэнс навучацца на такім факультэце, напрыклад, на такой спецыяльнасці. Добра, я, можа, не хацеў так востра гэта казаць. Хорошо, вот ці ёсць сэнс? Сэнс ёсць заўсёды, проста трэба разумець вельмі простую рэч. Філосафам ніхто не ідзе працаваць пасля універсітэту. Як ніхто не ідзе працаваць па спецыяльнасці, так і філосаф не ідзе працаваць філосафам. У дыпломе стаіць філосаф, кропка. Што значыцца, як ніхто не ідзе працаваць па спецыяльнасці? Я ўсё-такі закончыў журфак і працую. Я зноў выбачаюся, калі пакрыўдзіла чыйсь пачуцці. У нас непапулярна зараз ісці працаваць на тую спецыяльнасць, якую скончыў, на якую скончыў вучыцца. Ідуць на філасофію людзі, якім цікава пабудаваць свой светапогляд або яго пашырыць, але не за працай ідуць на філасофскі. Некаторыя ідуць, каб проста атрымаць дыплом, бо ёсць такая патрэба часам у людзей проста на любой спецыяльнасці атрымаць дыплом. Але на філасофскі мэтанакіравана ідуць людзі за ведамі, а не за гэтай штучкай у дыпломе. У нас напісана філосаф, кропка, выкладчык гуманітарных дысцыплінаў. Мала хто ідзе за гэтым. Арына, я хочу да вас, як все ж таки да чалавека вот, са студэнцкага асяродку, хоць вы зараз ужо как бы так фармальна і не студэнт, але я думаю, што можа часы ў хуткім часам хутка зменяцца і зноўку будзеце студэнтам. Скажите, вот яшчэ, ну не знаю, там год, паўгады, там, ну год дакладна. Я з такім вялікім жалем глядзеў апытанні на вуліцах, якія рабілі журналісты, асабліва ну, вот, незалежных СМІ. І калі задавалі якія-небудзь такія дастаткова вострыя палітычныя пытанні, людзі старэйшага пакалення не баяліся адказваць. А моладзь, пераважная большасць моладзі, ну вот звычайных людзей, хлопцаў, дзяўчат такіх вот просто спынілі на вуліцы. Не адбіралі там дзе-то, не саходзілі, просто спынілі. Вот на ну, 80% усе пачыналі гаварыць: ой, а гэта палітычнае пытанне, я не буду там на яго адказваць, а ці можна мне на это тэму гаварыць, а я вот не хачу, а вот я вот баю, ну то есть ухіляліся ад адказу. І раптам мы бачым сёння, як студэнты, ну, скажем, абудзіліся. І вот тут пытанне два у адным. Чаму так? Вот што іх абудзіла? І ці можна казаць, што студэнты абудзіліся? Ці можа это ўсё ж такі невялікая частка? Ну, мне здаецца, тое, як яшчэ год таму, як вы сказалі, рэагавала моладзь на палітычныя пытанні, гэта ўсё вельмі заканамерна з тым, як, напрыклад, у Савецкім Саюзе яны выхоўваліся ідэалагічна, так і ў нашай краіне. Яны ўсё жыццё пражылі пры
адным прэзідэнце, пры адной ідэалогіі, калі можна сказаць, што такая ёсць. І можа быць, менавіта гэта паўплывала на іх незацікаўленасць палітыкай. Можа быць, яны не той, каб не хацелі адказваць на пытанні журналістаў пра свой страх, а можа быць, яны проста нічога не ведаюць, і таму не жадаюць там у прамым эфіры здавацца нейкімі глупымі людзьмі. Але зараз тое, што я бачу сярод студэнцтва, мяне саму вельмі здзіўляе і прыемна здзіўляе. І нават вельмі прыемна думаць пра тое, што яшчэ б год таму я або мае знаёмыя з, напрыклад, таго ж МДЛУ сказалі б, што гэта самы апалітычны універсітэт. А зараз мы бачым, што там амаль штодзённа студэнты выходзяць выкладчыкі разам з імі, вельмі падтрымліваюць адзін аднога. І мне здаецца, што ўсё ж такі менавіта той фактар, што гэтыя студэнты пражылі пры такой уладзе меншую колькасць год, ну і досвед рэпрэсіяў у іх у крыві зараз меншы, калі можна так сказаць, яны ўжо ўсё ж большую шмат год прайшло ад рэпрэсіяў да сённяшняга часу, больш, чым прынамсі да там больш сталого пакалення. Студэнтам не так страшна, і студэнты хочуць перамену не толькі таму, што яны там ясна бачаць, у якім накірунку гэтыя перамены патрэбныя, а таму, што студэнцкі дух сам па сабе такі. Ну, гэта такія, мне здаецца, таксама ўспаміны ледзь не культурныя, такія. Да, я думаю, што гэта культурныя ўспаміны таго, што студэнцтва насамрэч здольнае на ўсё, што там павінна быць свабода слова, свабода выказвання, свабода думкі. І зараз студэнты абудзіліся, таму што я вельмі ўдзячная насамрэч таму ж рэжыму за некаторыя такія штукі, аб'яднання або абуджэння студэнтаў або некаторых іншых слаёў насельніцтва. Студэнты просто ўспомнілі, кім яны маюць быць. Ну, парадокс, конечно, да, дзякаваць рэжыму за тое, што вот дзякуючы яго дзеянням студэнты абудзіліся. Іншая справа, калі б рэжыму не было, то моладзь бы і не засыпала. Ну, як зараз прынята казаць, што у нас ёсць адзіны лідар пратэсту, і гэта наш былы прэзідэнт. І што калі мы яго прыбярэм, тады і пратэст здзьмуюць, як прынята казаць. Так што... Ага. Ну вот нарэшце мы і знайшлі методу, як зрабіць, каб здзьмуліся нарэшце пратэсты. Мне здаецца, гэта метода настолькі даўно ўсім вядомая, проста не разумею. Ну, я ж кажу, улада у нас не вельмі філасофская, яны дагэтуль не дадумаліся да такіх простых рэчаў. Дзякуй вялікім. Арына Коршунова. Дзякуй.